Кастусь Цвірка ў кнігарні. Мы прыйшлі ў кнігарню з мамай. На паліцах безліч кніг, тоўстых, тонкіх, розных самых. Цэлы свет у кніжках тых. Я куплю табе вось гэту, гэту варта ўзяць. Ты пра ўсе краіны свету з гэтых кніжак будзеш знаць. Пра Аўстралію, Аляску, Чылі, Індыю, Кітай. Пра Еўфрат нават казка. Толькі, сын, бяры, чытай. О, як добра! Дзякуй, мама! Я пра іх чытаць люблю. Толькі б знаць хацеў таксама я і пра нашу зямлю. Пра яе лясы і рэкі, пра забытыя гады, пра той шлях з вараг у грэкі і пра казкі гарады. І яшчэ за што не іначай буду ўдзячны я ўдвайне. Ты купі на мове нашай беларускай кніжку мне. То ж айчыны нашай мова, мова прадзедаў, бацькоў. У той мове што ні слова, дыямент жывы вякоў. Ці паляк, ці грэк, ці швед там, мова ў кожнага свая. Як усе хацеў бы ведаць мову родную і я. За яе, за край наш любы, у бітвах гінулі дзяды. І яе ў баях ад згубы адстаялі назаўжды. Небу хто яе не цэніць, ці ж магу я здражваць ёй? Я ж не нейкі адшчапенец, я ж не нейкі чужаземец на святой зямлі сваёй.